Пачынальнік фрыстайла ў Беларусі расказаў, чаму ўпершыню за столькі год беларусы не ўзялі медаль Алімпіяды. Сабаленко ўсё бліжэй да Расіі, а Віталій Лісаковіч пацвердзіў, што ён не беларус. Гэта YouTube канал Часнок. Мяне зовут Ярослав Пісаренко. Вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Учора прайшла бадай самая цікавая для беларусаў дысцыпліна на зімовай алімпіядзе. Гэта, канешне, спаборніцтвы ў фрыстайле. Але ў фінале гэтых спаборніцтваў Ганна Гуськова не здолела пазмагацца за медалі. На жаль, але ўпершыню з 94-го года беларусы засталіся без медалёў алімпійскіх гулень. Ну, у фрыстайле. Пры гэтым сама Гуськова кажа аб тым, што ў такіх умовах, у такі кароткі тэрмін якасна падрыхтавацца да стартаў было проста немагчыма. Помнікі пры жыцці трэба паставіць нам, што за такі кароткі тэрмін здолелі з дзяўчынкамі адабрацца на алімпіяду і паказаць усё, на што здольныя. Паўтаруся, што вы выдатна бачылі, што скакалі мы добра. У мяне няма каментароў з нагоды ацэнак. Для мяне гэта вельмі дзіўна. Да, і былі там пытанні ў Гуськовай па ацэнках, але не толькі ў яе. Кіраўнік беларускага лыжнага саюза Александр Грабнёў кажа, што беларусаў баяцца, таму неаб'ектыўна судзяць. Ну, можа быць. Але тут лепей пачытаць усё ж такі аўтарытэтнае меркаванне. Былы трэнер Гуськовай Мікалай Казека так пракаментаваў яе выступ. Аня Гуськова паказала свой узровень. Шкада, Аня замкнула гэтую васьмёрку, але пры ўсім пры гэтым яна малайчына. Ведаю, што яе цяпер не самы лёгкі прыяд у жыцці. І іншая, цалкам верагодна, на яе месцы магла б і пасыпацца, але Гуськова гэта суперспартсмен, мабілізавала ўсё, што ёсць, да яе няма ніякіх прэтэнзій. Ну і таксама трэнер расказваў, што ў Гуськовай сур'ёзна хворая маці, і гэта, канешне, дадавала ціску. Дарэчы, да суддзяў у Казекі пытанняў не было. А адзін з двух самых высокіх балаў за вырашальны скачок Гуськовай паставіла суддзя з Украіны. Вось так вось. Ну і яшчэ адна цытатка Казекі пра Гуськову. Як складзецца яе кар'ера далей, не ведаю, гэта вырашаць Аня. Думаю, што ёй па сілах выступіць на наступнай алімпіядзе і паспяхова, але відавочна, што для гэтага трэба ускладняць скачкі. Таму дзякуй Ганне за гэтую спробу, будзем спадзявацца, не апошнюю. Але калі вы перажываеце за беларускую школу фрыстайла, калі вас прыгнячае той факт, што вось гэтая школа апынулася без медалёў, давайце вас крыху супакою. У пэўным сэнсе беларускі фрыстайл перамог, але толькі за межамі Беларусі. Другое месца гулень узяла аўстралійка Даніэль Скотт. Яе да міланскай алімпіяды рыхтаваў Дзмітрый Дашынскі. Памятаеце такога? Калісьці ён працаваў у моладзевай камандзе зборнай Беларусі па фрыстайле, але пасля з'ехаў. И вот что про это кажа Казека. Когда я уходил из сборной, то рекомендовал на пост главного тренера Диму. Но там были какие-то игрища, которые не позволили этому случиться. Меня от участия в этих процессах отстранили. Ну, бачите, пинжаки вырашили по-своему. Не хочется, конечно, але зараз яшчэ подсыплю крыху соли на рану беларускага фрыстайла. И прочитаю вам яшчэ одну цитатку Казеки. Вельмі шкадую, что скончила карьеру найталенавітая Александра Романовская, наша чемпионка свету 19-го года. Вядома, гісторыя не мае умоўнага ладу, але з той складанасцю яна цалкам могла б пазмагацца на гэтых гульнях, у тым ліку і за залаты медаль. Ёй трэба было рабіць другую аперацыю пасля першай неўдалай у Мінску. Думаю, Саша могла б аднавіцца і выйсці на ранейшы ўзровень. Усё ж такі гэта спартсменка з вялікай літары. Але ніхто не праяўляў да вырашэння той праблемы цікавасці. Хутчэй наадварот. А цяпер мы маем тое, што маем. Да я ўвогуле думаю, што гісторыя Александра Романовская гэта капец якая сумная гісторыя. Супер таленавітая спартсменка, якая б магла аднавіцца, якая б магла выступаць і браць медалі, але яе ад каманды адхілілі. Я думаю, вы памятаеце чаму. На жаль, так адбываецца, калі ўсё ў свае рукі бяруць людзі далёкія ад спорта, якія кажуць, што спорт па-за палітыкай, але самі натуральна знішчаюць гэтых самых спартсменаў. І пры такіх вось людзях звонку ўсё выглядае чыстенькім і роўненькім, але выніку і сэнсу нібыта ў гэтым усім няма. Вельмі цікавая спрэчка ў каментарах адбылася наконт гарналыжніцы Марыі Шканавай. Расіянка з беларускім пашпартам ужо чарговы раз прадстаўляе нашу краіну на гульнях. У гэты раз у слаламе яна стала 37-й. І ў адным з тэлеграм-каналаў вось гэтая вось навіна атрымала такі камент. Маўляў, яшчэ адна расіянка ганьбіць Беларусь. Ну, такія коменты былі заўсёды і насамрэч не толькі ў Беларусі. Калі ёсць натуралізаваны спартсмен, тады трэба, каб ён паказваў вынік. Ну, хаця б як Надзея Скардзіна ў свой час. А калі проста безвынікова ганяе на гульні, ну, які тады ў гэтым сэнс? Ну, то бок такая пазіцыя існуе паўсюль. Ну, карацей, і там каментатар узгадаў яшчэ аднаго лыжніка Юрыя Данілачкіна. Маўляў, з той жа оперы, і тады ўжо лепей заханціць нейкага аўстрыйца, які за сваю краіну не кваліфікаваўся, але на гульнях можа даць вынік. Данілачкін у каментарах адказаў. Ну, што там яны рыхтуюць новых гарналыжнікаў, але гэта працэс не хуткі. А прывезці ў Беларусь аўстралійцаў замест Шканавай, ну, так едьце і дамаўляйце самі, што вы мне тут з канапы пішаце. Ну, то бок, нейкая такая дыскусія. І фінал батла. Пытанне, чаму Шканава не ганяе на кубак
Кубак свету. Адказ лагічны, забанена праз вайну, цытата, на Украіне. Ну і вынік, што суайчыннікі той жа Шканавай зрабілі ўсё, каб тая не змагла нармалёва выступаць на міжнародным узроўні. Ці там былыя суайчыннікі, я не ведаю яе стаўлення. Але давайте пяройдзем да больш маштабных дыскрымінацый. Беларускім і расійскім спартсменам не падарылі спонсарскія смартфоны, паведамляе Матч ТВ. Ну я разумею, калі беларускія атлеты будуць незадаволеныя, вось правда. Украіне лішні смартфон заўсёды спатрэбіцца. А расіянам ён навошта? Што яны будуць з ім рабіць? Не сёння-заўтра там закроюць доступ да ўсіх рэсурсаў, якія толькі існуюць на тым самым смартфоне. І што рабіць? А ці пацягне той тэлефон славуты месенджер Макс? Вельмі шмат пытанняў. Таму ў пэўным сэнсе я разумею пазіцыю міжнароднага алімпійскага камітэту. Далей навіны, дзеля якіх мы тут сабраліся. Як жа пахарашэў Міхаіл Захараў. Так, мала што чуем пра яго апошнія часы. Ён там расказваў, як бы зборная Беларусі разарвала ўсіх на алімпійскіх гульнях. Але ёсць больш істотныя рэчы. Вось так Захараў выглядаў раней. Вось так крыху пазней і вось так зараз. Нічога не заўважылі? Былы трэнер зборнай Беларусі вырашыў адпусціць валасы. Залысін ужо і не відаць. Нібыта ў беларускай рэчаіснасці для любога функцыянера існуюць іншыя правілы. Дай алапецыі рабіць сваю справу, адпусці вусы і ўсё, гатовы чыноўнік. Але Захараў тут супраць сістэмы, у пэўным сэнсе. Ці дапаможа гэта яму вярнуцца да трэнерскай справы, паглядзім. А можа Міхаіл Захараў ужо і не надта гэтага прагне. З такімі-то валасамі. Можа рок-зоркай стане. Далей Арына Сабаленка. Яна прапускае турнір у Дубаі. Гэта абразіла боса спаборніцтваў, ён патрабуе штрафаваць і забіраць рэйтынгавыя ачкі ў Сабаленка і Свёнтак, бо прычыны іх зняцця з турніру, маўляў, неўважлівыя. Але Сабаленка ўсё ж наведала Дубай, праўда, з іншай нагоды. Там яна прэзентавала лімітаваны бокс пончыкаў. Іх можна замовіць у Мінску і ў Маскве. Цэны ўражваюць. Пачастункі значна даражэйшыя, чым у канкурэнтаў. Але кажуць, што атрыманыя ад продажу пончыкаў сродкі будуць накіраваныя на развіццё і дапамогу таленавітым тэнісістам з Беларусі. Мэта нібы вельмі добрая. Гэтыя пончыкі адна з маркетынгавых актыўнасцяў Сабаленкі і ейных партнёраў з First and Red. Сабаленка яшчэ раней стала амбасадоркай гэтага расійскага праекта. Яны супрацоўнічаюць з рознымі расійскамоўнымі зоркамі. Але за гэтым First and Red стаіць расійскі букмекер Fonbet. Па лагатыпах усё відавочна, але і адсылкі ёсць у пастах. І тут усё проста, букмекеры не могуць напрамую фінансаваць тэнісістаў, таму яны робяць гэта нібы вось праз такое медыа. Пасля 22-го года шмат якія футбольныя клубы, дарэчы, прыпынілі супрацоўніцтва з Fonbet'ам. Гэта і Мілан, і ПСЖ, і мадрыдскі Рэал. Таксама кантора ўдзельнічае ў падтрымцы такіх каляваенных праектаў. Яны перавялі $140 000 на развіццё спорта для так званых ветэранаў СВО. Гэта, канешне, не падтрымка ўзроўню Нурлана Сабурова, але ўсё ж такі. І гэта ўсё вельмі цікава выглядае, я вось менавіта пра Сабаленку. Ведаеце, доўгі час яна трымала дыстанцыю з расійскамоўнымі СМІ і крытыкавалі за пазіцыю наконт вайны, мабыць, таму і была вось у яе гэтая адлегласць. Не хацела, мабыць, падліваць масла ў полымя. З'яўлялася на англамоўных перадачах, ну і ўвогуле працавала больш у той бок, заходні, так бы мовіць. Але зараз пакрысе нібыта разварочваецца і ў большай ступені праз гэтую вось партнёрку з First and Red. Цікава, што для Сабаленкі змянілася. Ці можа звыкла ўжо да такой крытыкі і вырашыла ўжо топить до конца. Что думаете, пишите в комментариях. Але далей давайте поговорим про человека, які не карыстаецца інструментамі Арыны Сабаленка. То бок ён не намагаецца сядзець на двух стульях, ён кажа ўсё прама. Яго пазіцыя вам можа не спадабаецца, але просто респект хотя бы за шчырасць. В вашей увазе Виталий Лисакович. Я много играл в России, я русский человек, мне проще здесь. Я сейчас съездил, посмотрел в Словению, там не так, как у нас, там вообще все другое, в плане организации футбола, людей, там все иначе, у нас проще. І калі вы падумаеце, што гэта ён проста выпадкова сказаў, то не. Форвард працягваў гэты момант подкресливать. Это важно. Я когда пришел в Цели, были русские люди. Ваня Маевский, Никита Иосифов. Легче, когда кого-то знаешь, какое-то общение, что-то подскажут. Там массажка, там еще что-то. Это очень сильно помогает. Когда ездил в Загребское Динамо, там вообще никого не было. Учил язык, общался с переводчиком. А когда есть кто-то свой, да просто русский человек, то он поможет.
Дарэчы, замест прагляда вось гэтага інтэрв'ю можна просто 100 разоў паслухаць шамана, эфект будзе аднолькавы. Насамрэч тут няма чаго дадаць, ну вось такі ён чалавек. Зараз ён, дарэчы, без клуба. Былі навіны, што ён там падтрымліваў форму ў раённым чэмпіянаце па міні-футболе у роднай Узде. Але так паслухаеш яго, не здзіўлюся, калі наступны прафесійны кантракт ён падпіша з міністэрствам абароны РФ. І, дарэчы, яшчэ цікавая тэндэнцыя. У мінулым выпуску расказваў вам, як абураўся Анатоль Байдачны, што ў Расіі людзі жывуць горш, чым у Еўропе. Зараз яшчэ адно меркаванне ад Людаса Румбуціса. Яго запыталі, ці магчыма гульцам чэмпіянату Беларусі адкласці грошаў на завяршэнне кар'еры. З такіх заробкаў нерэальна вядома, нават з двух такіх заробкаў нерэальна. Адкуль адкласці з адной кубкі ў іншую? Толькі легіянерскія варыянты: Казахстан, Узбекістан, нават Кыргызстан цяпер. Гадоў 15 таму Беларусь шыкавала, у Літве гульцы жылі ад заробку да заробку. Цяпер там заробкі вельмі годныя. Ведаю, што ў клубах, якія заяўлены ў Еўракубке, плацяць гульцам па 4-5 тысяч еўра. У Латвіі ёсць каманды, дзе яшчэ больш. Яны могуць запрасіць добрых легіянераў. Ну, у пэўным сэнсе база. Праўда, той жа Валер Грамыка ў МЛ, думаю, дакладна заробіць сабе на добрую старасць. Але тренд сучаснага беларускага футбола ці нават яго цяперашні стан, вось гэты цытат Румбуціса адлюстроўвае вельмі дакладна. Ну а мяне на гэтым ўсё. Дзякуй вялікі за тое, што паглядзелі гэтае відэа. Стаўце лайки, пішыце каментары, падпісвайцеся на канал. Будзем чакаць добрых навін разам. Пакуль.